каб у свет добро, спокой и радость нести. Дай, добрий Боже, заруй сонце бачить, Твоєю лаской заховай от греху, к Тобі вздыхає, моє серце плачить, дай Твоей силе мне знайти потеху, к Тобі вздыхає, моє серце плачить, дай Твоей силе мне знайти потеху. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні Костел обиходить успомін ахвярування Найсвятейшей Панни Марії. І, узиваючи заступництва Найсвятейшей Панни Марії, каб яна была нашей маці, якая заўсёды нас ахіляе сваім матчынай апекай, прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. А падчас імшы канцэлебраванай адзін са святароў моліцца за памерлую Леакадыю Сярпейка ў другую гадавіну смерці. Другі святар моліцца за Станіслава Сабалеўскага ў 30-й дзень па смерці, выпрошваючы для іх ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Добрый Боже, сёння мы з пашанай успамінаем Найсвяцейшую Панну Марыю, якую Ты напоўніў сваёй ласкай. Праз яе заступніцтва учыні, каб мы таксама былі годнымі прыняць паўнату Тваёй ласкі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Захары. «Веселися и радуйся, дочка Сиона, бо вось я иду и поселюся посярод тебе, каже Пан. Многие народы пройдут до Пана у день той и станут для его народу. И я поселюся посярод тебе, и ты познаешь, что Пан могутел послал меня. Пан возьме во владание Юду, и свою спадщину на святой землі, і знов вибере Єрусалим. Замовкни, усялякое тело, перед обличчям Пана, бо Ён поднимается за своего святого жиля». Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Великое учинил мне,
усемогутный, великое учинил мне усемогутный. У те дни сказала Мария, величає душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим Збавцем. Великое учинил мне усемогутный, бо взглянул Бог на покору своей слуги. И теперь благословлять меня будут усе поколения, бо великое учинил мне усемогутный, а имя Его святое. Великое учинил мне и милосердность Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится, показал моц своей правицы, рассеял тех, кто пыхливый сердцем. Великое учинил мне усемогутный, скинул могутных с трону и узвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых с ничем отправил. Великое учинил мне усемогутный, принял своего слугу Израиля, памятуючи про свою милосердность, як обіцяв батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. Великое учинил мне усемогутный. Аллилуйя, аллилуйя. Щасливые, хто слухає Слово Божие і заховує Його. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі Езус прамаўляў да людзей, маці і браты ягоныя стаялі звонку і хацелі пагаварыць з ім. І нехта сказаў яму: «Вось маці твая і браты твае звонку стаяць і хочуць пагаварыць з табою». Ён жа адказаў таму, хто звярнуўся да яго: «Хто маці мая і хто браты мае?» І, працягнуўшы руку сваю да вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці моя і браты мае, бо кожны, хто выконвае волю Айца майго, які ёсць у небе, той мне брат і сястра і маці». Гэта слова Пана. Милованы ў Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня мы успоминаем ахвяраванне Найсвятейшей Панны Марии. У старым запавеце быў звычай такі, што малое дзіця прыносілі да святыні, каб ахвяраваць Богу. Напрыклад, мы таксама узгадваем і ўспамінаем ахвяраванне Езуса.
Вось гэта таксама звязана з гэтым звычаем, але сённяшні дзень, калі мы ўспамінаем, як бацькі Йоахім і Анна прынеслі Марыю, каб ахвяраваць Богу. Можам думаць, напэўна, што розныя думкі былі ў іх, што не было, можа, нават такой думкі, што яна ў будучыні будзе маці Сына Божага. Але, напэўна, адна думка у гэтых пабожных людзей была такая, што каб споўнілася воля Божая ў яе жыцці. Каб споўнілася таксама воля Божая у жыцці гэтае дзіцяці, якое яны ахвяроўваюць Богу. І, дарагія, гледзячы на асобу Марыі, мы можам сказаць з упэўненасцю, што яна вельмі выдатна выканала волю Божую ў сваім жыцці. Што гэта азначае? Сённяшняе таксама, напэўна, ўспамін азначае тое, што і выхаванне, вось гэта хрысціянская педагогіка ад самога маленькага дзіцяці, пачынаючы ад яго нараджэння, пазней таксама, калі прыносяць бацькі, напрыклад, да касцёла, каб ахрысціць, у якімсьці сэнсе можам таксама сказаць, што людзі таксама ахвяроўваюць вось сваё дзіцё Богу, бо яно становіцца дзіцём Бога ў гэты момант, што яна вельмі важная. Таму што, дарагія, калі мы паглядзімо і, напэўна, бачым маленькіх дзяцей, і пазней, як яны дарастаюць, тое, чаго вучаць бацькі, гэтае дзіцё упітвае як губка воду. І таксама, калі бацькі, глыбока веруючыя людзі, яны ад самога маленства вучаць дзіця адносін з Богам праз прыклад свайго жыцця. Праз тое, што гэтае маленькае дзіцё глядзіць на сваіх бацькоў, і яно таксама паўтарае, наследуе іх. Яшчэ вельмі важны момант – гэта сённяшняе слова, якое мы чуем, і Евангелие, которое гаворыць аб тым, што Езус прамаўляе да людзей, Езус навучае людзей, яго місія навучаць, але прыходзяць ягоныя родныя. І так па-людску хтосьці, гледзячы на ўсё гэта, хоча перапыніць гэтую місію, а каб ён звярнуў увагу на сваіх родных людзей. І могуць нас гэтыя словы так нашай людскай логікай здзівіць, калі Езус гаворыць аб тым, што той, хто слухае і выконвае, не толькі слухае, але таксама выконвае волю айца майго, той мне брат, сястра і маці. Вельмі блізкія сямейныя адносіны. Езус называе мяне сястрой, Езус называе мяне братам, Езус называе мяне маці. Чи я сапраўды адчуваю сябе вось гэтай сям'ёй, што Езус прысутнічае ў маім жыцці, ён з'яўляецца членам маёй сям'і. Таму, мілаваны ў Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, няхай гэты сённяшні дзень і таксама ўспамін ахвяравання Маці Божай
першую чаргу паставіць перад намі такія пытанні аб хрысціянскай педагогіцы, як мы яе рэалізоўваем як людзі веруючыя. А другое пытанне, ці сапраўды я адчуваю вось гэтую блізкасць з Езусам у сваім жыцці. Амен. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці ўзнясём нашыя просьбы да ўсемагутнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб яго суправаджала апека нашай нябеснай Маці. Цябе просім. Молімся за тых, хто ушаноўвае Найсвяцейшую Дзеву Марыю, каб пад яе апекай яны вучыліся выконваць Божую волю. Цябе просім. Молімся за церпячых, каб Маці Божая балесная была для іх суцяшэннем. Цябе просім. Молімся за тых, хто загінуў, абараняючы веру, каб Пан Бог даў удзел у шчасці святых. Цябе просім. Молімся за памерлых, у інтэнцыі якіх ахвяраваная гэтая святая імша, за Лякадзію Серпейка, другую гадавіну пасля яе смерці, за Станіслава Сабалеўскага, 30-й дзень пасля яго смерці, просячы, каб Бог адарыў іх жыццём вечным. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвярна служылі Богу і бліжнім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай пакорныя просьбы, якія мы ўзносім да Цябе ва ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі, праз Хрыста, Пана нашага. Марія, ти цудовна, Маті Бога, ми усі твої діти. Ты зорка на небе, ты Панна святая, ты до трона Бога нашего ведешь, Мария, Аве Мария, у Бога розных ласк для нас проси. Каб лепшы быў свет, у міласці жыў, о Марыя, барані сваіх дзяцей. Молитеся, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный, Няхай Пан Бог прийме прийме ахвяру з ахвяру рук з твоїх, рук Твоїх, на прославление и хвалу славлення имя хвалу Своего, ім'я Свайго, а так само на крест нам и всему Костелу Святому. Костьолу Святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит, каб про заступництво Найсвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы каждого человека, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. Духом Твоїм Угору серці, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный,
Небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвеці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святых сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго у любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Станіслава, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра памерлую Леакадзію і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутнай, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин.
Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова захавай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь да тебе прийти, каб со святыми хвалить тебе. На веки вечные, амен, на веки вечные, амен. Езу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Езу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред тобой. Молимся. Ласкавы Божа, мы приняли эўхарыстычны пасілак у дзень успаміну на свяцейшай Панны Марыі. Учыні, каб мы верна ішлі за яе прыкладам і аддана служылі справе нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный,
а і Отець, і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у спокої Христуса. Дякуєм Пану Богу. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панськая, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi,
pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.